Па напружанасці работы мінулы год для супрацоўнікаў брэсцкай мытні быў зусім непростым. Праз дзяржаўную мяжу праследавала больш за 3 мільёны транспартных сродкаў, звыш 8 мільёнаў чалавек. Але тым не менш запланаваныя паказчыкі выкананы і з адзнакай выдатна. На сегодняшний день, конечно же, одна из основных задач – это сокращение времени пересечения границы с целью увеличения товаропотока через границу, с целью улучшения инвестиционного климата. Не дапушчана ўвозу на тэрыторыю адзінай еўразійскай эканамічнай прасторы больш за 300 кілаграмаў наркотычных сродкаў, каля 20 адзінак зброі і боепрыпасаў. 96 уголовных дел было возбуждено Брестской таможней по деяниям, за которые предусмотрена уголовная ответственность. Это в 2 раза фактически больше, чем за весь 2016 год. Более 6800 правонарушений административных было выявлено сотрудниками таможни. В бюджет поступило более 20 миллионов от стоимости товаров, задержанных и изъятых по этим протоколам. Пастаянна праводзіўся аналіз сітуацыі ў пунктах мытнага афармлення з мэтай павелічэння прапускной здольнасці, скарачэння часу правядзення мытных аперацый, стварэння камфортных умоў для асоб, якія перасякаюць дзяржаўную мяжу і ажыццяўляюць знешнеэканамічную дзейнасць. Мы таксама далучаемся да віншаванням усім тым, хто так старанна працуе на карысць эканомікі Беларусі.